Калі мы, спадзяюся, дасягнем той мэты, новыя выбары у Беларусі, тады я выканую тое, што я абяцала. Новыя выбары, у якіх я не буду прымаць удзел. Вось і ўсё. Я бачу, што і чую ад беларусаў і шматлікія словы падзякі. Дзякуй, што ў нас ёсць. Параўноўваюць там, не ведаю, з расійскай апазіцыяй, там яшчэ, што ў іх увогуле такога няма. Тое, што мы змаглі пабудаваць за гэтыя 5 год, к нам прыходзяць іншыя апазіцыйныя рухі, вучыцца, як вы гэтага дамагліся. То бок, нам зайздросцяць. Вы павінны ўсе разумець, што нам з нашымі інстытуцыямі, з тым, што мы пабудавалі, нам зайздросцяць. Як далёка і глыбока мы ўжо інтэграваліся, можна сказаць, у еўрапейскія структуры, дзе мы бачым сваю будучыню. І таму я разумею, што там і скандалы, і крытыка, яны і павінны быць, можа, і добра, гэта выклікае цікавасць у беларусаў, калі пра скандалы, ну добра, хоць так цікавяцца. Але ж не знішчайце тое, што пабудавана. Не трэба гэтага рабіць.